Калі у студыі з'яўляецца Сяргей Бесараб, гэта значыць, што зараз будзе нешта шыкоўнае, цікавае і неверагоднае. Напрыклад, сёння Сяргей нам раскажа пра антыматэрыю і нават антысвятло. І пакажа, як перавозяць рэчыва, якое перавозіць амаль што нельга. Сяргей, дзякуй вялікі. Вітаем. Чаму? Не, яшчэ рана дзякуй вялікі. Вітаем. Распавядзіце, што вы там. Вітанне, мае даражэнькія. Вельмі рад вас бачыць всіх. І пачну адразу з таго, што спытаю, ці памятаеце вы фільм «Анёлы і дэманы»? Там ліхадзей скраў у навукоўцаў капсулу з антыматэрыяй, каб знішчыць Ватыкан. Таксама ў культавай гульні, любімай мной гульні Half-Life, фізік Гордан Фрыман паклаў антырэчыва ў спектрометр і адчыніў партал у пекла. У рэальнасці 26-го года ўсё куды менш драматычна, але прынцып тут той самы. Навукоўцы спрабуюць зараз утрымаць рэчыва, якога ў нашым свеце быць не павінна. І робяць гэта з дапамогай звычайнага грузавіка. Сёння па дарогах Еўропы літаральна ездзіць фургон, у прыцэпе якога ляжыць скрыня з антысветам. Фундаментальная фізіка пераўтварылася ў паслугу дастаўкі. На зямлі антыматэрыя не сустракаецца. Яе штучна сінтэзуюць у паскаральніках часцін. Гэта самае дарагое рэчыва ў гісторыі. Вытворчасць 1 грама каштуе 62 трыльёны даляраў. 1 грам – гэта энергія анігіляцыі у 3 разы мацнейшая за Хірасіму. Але, на шчасце, за ўсю гісторыю чалавецтва напрацавала ў мільярд разоў менш, усяго нанаграмы антыматэрыі. А ў цэрне навукоўцы наогул маніпулююць проста сотнямі асобных часцін. І вось зараз, каб правесці новыя эксперыменты, гэтыя антычасціны спатрэбілася перавесці ў суседнюю лабараторыю па звычайнай дарозе. І ўпершыню ў гісторыі чалавецтва інжынерам давялося распрацаваць адмысловы транспартны кантэйнер для антыматэрыі. Інжынерны цуд праектаў Puma ці Base Step. Уявіце задачу. Спакаваць антысвет у скрыню. Вы не можаце наліць яго ў колбу, або любы кантакт са сценкай ці нават з паветрам прывядзе да імгненнай анігіляцыі. Рашэнне гучыць як парадокс. Скрыня без сценак. Апарат памерам з лядоўню на вашай кухні хавае так званую пастку Пенінга. Электрамагнітны кокан трымае воблака антыпратонаў у левітацыі пасярод міжзорнага вакуума. Тэмпература 4 кельвіны ці мінус 269 градусаў Цельсія. Увесь гэты інжынерны саркафаг сілкуецца ад велічэзнай батарэі. 5 хвілін язды на аўтамабілі на хуткасці 30 км ў гадзіну па швейцарскай шашы. Калі электрычнасць сарвецца ці генератар заглохне, магнітныя кайданкі адключацца, і прадукт коштам у мільёны еўра растворыцца ў мікраскапічнай успышцы гама-выпраменьвання. Завага аматарам Дэна Брауна і канспіралогіі. Калі кантэйнер дасць збой пасярод дарогі, жнева ў паветра не ўзляціць. Вага воблачка сотні антыпратонаў – гэта лічба з 21 нулём пасля коскі. Звычайная малекула ДНК аднаго гена вашага арганізма важыць амаль у 7000 разоў больш. Таму нават калі зараз уся наша антыматэрыя выбухне і анігілюе, то выдзеліцца энергія эквівалентнай энергіі ўсяго аднаго ўзмаха крыла камара. Захапляе тут іншае. Каб перавесці гэты 21-0, чалавецтву давялося пабудаваць сейф вагой у тону са сталі, вадкага гелія і магнітаў. Тона металу, каб абараніць не свет ад антыматэрыі, а антыматэрыю ад навакольнага света. Калі яна згарыць, мы з вамі не страцім планету. Але вось фізікі мільёны даляраў інвестыцый дакладна страцяць. Куды едзе гэты груз? У лабараторыю Ізольда, каб на долі секунды сутыкнуцца з рэдкімі, вельмі кароткажывучымі ізатопамі і на беспрэцэдэнтным узроўні дакладнасці паказаць чалавецтву, як у глыбінях космасу нараджаюцца нейтронныя зоркі. Кур'ер вязе сакрэты сусвету. Яшчэ адзін важлівы напрамак – гэта праект ACE. Мы страляем антыпратонамі па ракавай пухліне. Дзякуючы эфекту Піка-Брэга часціны антыматэрыі ігнаруюць здаровыя тканкі, спыняюцца роўна ў пухліне і анігілююць яе атам за атамам. І зноў тая ж ювелірная дакладнасць, але ўжо ў дачыненні да лячэння раку. Цікава, што мяккае гама-выпраменьванне, якое пры гэтым узнікае, дазваляе доктару бачыць зону знішчэння
на 3D-экране ў рэальным часе. Гэта святы грааль радыяцыйнай медыцыны. Так што, пакуль свет крычыць пра трэцюю сусветную вайну, клімат і паўстанне штучнага інтэлекту, я раю вам памятаць пра гэты квантава-ізаляваны цуд. Сёння па звычайнай трасе, без канвою ФБР і спецназу, спакойна едуць антыатамы, антыматэрыя. Гэты самы чысты навуковы трыумф. Мы кіруем фундаментальнымі законамі фізікі гэтак жа утылітарна, як дастаўляем замарожаную піцу праз сервіс Amazon. Будучыня ўжо распісалася за атрыманне пасылкі і прывёз яе жэнеўскі грузавічок. Я ў шоку. Я зараз пачула усялякае такое, што я ўжо вось з Дэном Браўнам... Анігіляцыя. Анігіляцыя — гэта цяжкае слово для раніцы. Квантава-ізаляваны цуд. Але я зразумела, спачатку я сёння гляджу фільм пра Святлану Ціхановскую, пасля пераглядаю «Анёлаў і дземанаў», бо я таксама вельмі люблю гэты Я рэкамендаваў бы яшчэ, а пасля таго, як ты паслухала Бесараба, паслухаць яшчэ Ніл Деграс Тайсон. А мы не пыталі, таксама што вы... папулярызатар на... А мы не пыталі, што вы. Дзякуй, вялікі Сергей. А мы ўжо вось будзем святкаваць дзень тэатру, які был учора, то кажам, калі ласка, давайте пачнем святкаванне дня тэатру. Сергей Бесараб был з намі, а зараз дзень тэатру.